Грэчка альбо праявы шавінізму. Грэчка тая сяброўка, пра якую ўзгадваеш нечаста, але калі ўзгадваеш, то яна заўсёды падаецца да месца. Прамовіш гэтае слова, і ў галаве ўзнікае вобраз трохгранных крупінак розных адценняў карычневага, шэрага, чорнага і бурага. І разумееш, так, яна, менавіта яна, вось з ёй бы я зараз і сустрэлася. Можа, таму, што мы рэдка бачымся? А ўсё праз тое, што грэчка ўспрымаецца толькі як грэчка. Адна, на талерцы. Максімум, што можа ляжаць збоку, нарэзаны памідор, капуста або натаркаваная морква. Не шмат, так, каб тая брошка ці шаль надаць акцэнту, а не змяшаць яго. Суп з грэчкай – нонсенс. Грэчка ў голубцах, як начынне – бздуры. Блінцы з грэчневай мукі – глупства. Грэчка, і я тут выступаю абсалютнай шавіністкай, не мае ніякіх іншых шансаў, як быць адно грэчкай. Я патрыархатная мужланка, самадурка, а грэчка – выкшталцоная паненка, права на голас якой і ўласнае меркаванне якой я не прызнаю. Грэчка не можа быць матэматыкам ці пілотам летака. Яна можа быць толькі грэчкай. На месцы грэчкі я абавязкова б стала феміністкай.